Абмежаванне ў дзеяздольнасці – адна з мер прафілактыкі п'янства і наркаманіі. Але што можа быць прычынай прызнання чалавека недзеяздольным? Хто можа ўсталяваць недзеяздольнасць? Пра гэта даведаліся нашы карэспандэнты. Абмежаванне дзеяздольнасці. Што гэта значыць? Маецца на ўвазе ўстанаўленне папячыцельства над грамадзянінам. Тады ўжо не сам любіцель спиртных напояў або наркатычных сродкаў будзе атрымліваць і марнаваць свой заробак або пенсію. Гэтым зоймецца папячыцель. Прынцыповы момант для абмежавання ў правах чалавека, які, напрыклад, моцна п'е, зусім не абавязкова, каб урачы паставілі яму дыягназ алкагалізм. Дастаткова будзе ўжо таго, што нездаровы лад жыцця пайшоў на шкоду сям'і. І нават калі астатнія члены сям'і зарабляюць, гэта не падстава зачыняць вочы на то, что, скажем, батька спускает все свои гроши на алкоголь. При выяснении вопроса о том, ставится ли семья в тяжелое материальное положение, учитывается степень участия лица, злоупотребляющего спиртными напитками, наркотическими средствами, психотропными веществами, в содержании членов семьи, нуждающихся в помощи, в участии, внесении затрат на оплату коммунальных платежей, затраты на бытовые нужды, на содержание жилых помещений, в частности квартир, дома в надлежащем санитарном состоянии. Также при этом выясняются, насколько члены семьи гражданина, злоупотребляющего спиртными напитками, несут затраты непосредственно на его содержание. При этом наличие дохода у членов семьи гражданина, злоупотребляющего спиртными напитками, наркотическими средствами, психотропными веществами, не имеет значения, имеют ли доходы члены его семьи. Злоўжыванне грамадзянінам спиртнымі напоямі, наркатычнымі сродкамі альбо психотропнымі рэчывамі павінны быць пацверджаны ў судзе адпаведнымі доказамі. Факт злоупотребления гражданином спиртными напитками может подтверждаться медицинскими документами из учреждений здравоохранения, где гражданин находился на лечении в связи с состоянием, вызванным потреблением спиртных напитков, наркотических средств, психотропных веществ, актами освидетельствования на предмет нахождения в состоянии алкогольного опьянения, документами из правоохранительных органов, подтверждающих нарушение общественного порядка в состоянии алкогольного опьянения, либо создание конфликтных ситуаций в семье в таком состоянии, а также показания свидетелей, в качестве которых могут выступать члены семьи, гражданина, злоупотребляющего спиртными напитками, соседи, коллеги по работе. Заява о прызнанні грамадзяніна абмежаваным у дзеяздольнасці можа быць пададзена ў суд членамі яго сям'і, пракурорам, органамі апекі і папячыцельства, а таксама грамадскім аб'яднаннем, уставам якога прадастаўлена такое права. Штогод у пракуратуру Шклоўскага раёна паступаюць матэрыялы праверкі, якія праводзіліся аддзелам унутраных спраў на падставе заяў членаў сям'і грамадзян, якія злоўжываюць спиртнымі напоямі. В 2020 году по результатам изучения таких материалов проверок прокурором Шкловского района в суд подано 4 заявления о признании граждан ограниченно дееспособными, которые рассмотрены судом и удовлетворены. Ограничение гражданина в дееспособности влечет за собой в последующем необходимость установления над ним попечителя. При этом без согласия попечителя такой гражданин не может совершать сделки, за исключением мелких бытовых сделок, а также распоряжаться заработной платой, пособием и иными приравненными к ним доходами. Абмежаванне дзеяздольнасці – дзейсны метад, каб людзі ўсё ж такі задумаліся над сваімі паводзінамі і змянілі стаўленне да алкаголю. Так, да прыкладу, толькі ў 2020 годзе судом Шклоўскага раёна прынята 2 рашэння аб адмене абмежавання.